Усё добре. Усё добре, ми в ефірі, і я бачу чат. Останній раз я не бачила чат. Пробачте мене, коли ласка. Зараз я буду розповсюджувати стрім. Трохи пошалім зараз. Всіх вітаю. Хто є, кого нема, трохи чекаю. Я покуль буду розповсюджувати стрім. Стрім. Єсть, бачу. Бачу себе, это чудовно. Поехали. Зараз будем обмірковувати некоторые події. Чуть не бачу. Поздно віру. Але що робити таке? Так не працює. Так, бачу чат, бачу себе. Сергій, вітаю. Ми покуль збираємося, зараз розкажу, чому я сьогодні така не вельми добрим настрою. Ні, ён нормально, позитивний, але нешта там внутрі вельми пече. Але ви люди свідомі, і ви розумієте, чому може так відбуватися. Зараз ми трошки позбираємося, я трошки почекаю, поспамлю себе сама. Так, напевно, телеграм тут треба вимкнути. Сергій, погляді, коли ласка, ці є гук, відео, як я увогуле йду. Ці норм або не норм. Коли не складано. Тому що ти покуль тут один у мене. Так, идем в телеграм. Поехали. 5 хвилиночок почекаю і почну 9-9. Зараз зробимо ліпі. Ну, конечно. Мені діти зробили гук на 14. Пробачте. Яны у меня такие. Так, одну видалить. Іншую заставляю. Все, покидаем. 9-9. Зараз 9 відео буде, тому що я без світла не вмикаю, тому що у мене вельми тут все древно. І тому, як ви не бачили страхоті, я вирішила, що я сьогодні буду темненькая. Тому пробачте мене вже за такий мой дівочий секрет. Так, усе добре. Михайло, вітаю. Дуже приємно бачити. Так, я тоді пішла у новини, тому що сьогодні відбувалися новини, не вельми приємні, мені не подобаються, але треба їх озвучити, тому що я сьогодні була на інших стримах, я їх не бачила, ці новини, тому треба їх обміркувати з вами, тому що, додати інформацію завжди цікаво. Ось, сьогодні будемо обмірковувати у основному події України, тому що з України прилетіло сьогодні багато новин, і я гляділа інші стріми, ніхто їх не обмірковував, а це дотичиться напряму так само нас. Тому я, як свідомий білорус і проукраїнська дівчинка, звісно, раз поведу своїм білоруським сябрам, то що відбувається. Що сталося сонце зараз, я все вам розкажу, але я сьогодні така темненька буду, тому що у мене форс-мажорні обставини. І я не розмальована, як завжди. Така вельми скромно буду з вами сидіти сьогодні. Але головне, це новини, тому як я виглядаю, не завжди цікаво. Скажемо так. Василь Сокоч, вітаю. Повертанець. Василь Сокоч, я сьогодні людям розповіла, що ви мені обіцяли зробити, коли я не повернусь у чат. Але я не буду це казати. Але мене це вельми напужало, і я вирішила у той же час повернутися, аби ви не зробили те, що ви планували. Артемчик, вітаю. Друзі, я дуже рада тебе бачити тут. Сьогодні скачемо по 2 мовах, тому що новини у нас українські і білоруські, тому будемо розповідати на 2 мовах. Покуль розповіду новину по Белстату, покуль ми збираємося, покуль люди до нас підходять. Белстат розмістив інформацію. Сьогодні, до речі, вельми багато часу приділила адвокації
Беларусі шукала рэформы, якія былі праведзеныя, прабачце, таму што я хацела параўнаць проста, як ідуць рэформы на постсаўдэпаўскам простары, якія вынікі з гэтых рэформ адукацыі, таму што я чалавек, які не вельмі далёка ад гэтага ўсяго стаіць, і мне цікава ўвогуле, што там адбываецца. Вось, і сёння я пабачыла навіну з Белстат, ён апублікаваў даныя за 2019-2020 гады. Колькасць студэнтаў у Беларусі з 2011 году сакрацілася з 446 тысяч до 260, амаль у 2 разы. Я бы тут трохі распавела пра сваю адукацыю, як я праходзіла гэтыя этапы. Мальборо Мэн, все, вітаю. Клёва, мяне тут такія брутальныя хлопцы будуць сёння. Агонь. Што датычыцца колькасці студэнтаў, я калі ішла ў каледж, у мяне вельмі там быў такі, я не магу сказаць, што сур'ёзны прям такі конкурс, що нельга было паступіць, але конкурс быў, і трэба было здаваць ЦТ, я здавала яго таксама, і быў конкурс атэстатаў. Вось, я паступіла, тому што у мяне там непаганыя былі адзнакі. І у мой год, у 2008 годзе, калі я ішла ў каледж, у нас ішла накладка, у нас праводзілася рэформа 12 год, і якраз у той год паступалі 11 і 11 штрых. То бок, у той год, калі паступала я ў каледж, паступала яшчэ 2 паралелі 11 класаў. Вось, я, на жаль, была да гэтага гультаём, і пасля 11 класа я не пайшла адукацыю далей атрымваць, а пайшла, калі ў мяне ўжо 2 дзяцей было. Але гэта такое, ведаеце, штосьці там, напэўна, у мяне ў галаве сработала, што трэба ісці і павучыцца трохі. Вось, і калі я паступала, быў такой конкурс сур'ёзны. Я хочу сказаць, што я там трохі... Я чакала пісьмо, калі яно прыйдзе, ці паступіла я, ці не паступіла, там што адразу не кажуць, пакуль яны падлічуць балы і ўсё іншае. Карацей кажучы, я паступіла, і ў 11 годзе я паступала ўжо ў інстытут, там таксама, калі я падавала дакументы, быў такі, конкурс сур'ёзны. Я не магу зараз нагадаць колькасць чалавек на месцы, таму што, я своечасова падавала дакументы, я просто ўжо не сцежыла за тым, што там па месцах, там што я ведала, што я паступаю, у мяне балаў дастатней, таму тут у мяне, праблем у мяне у атрыманні адукацыі ніколі не было. Вось, але я калі вучылася ўжо ў інстытуце, у нас вельмі там былі такія, у мяне прыватны інстытут, і былі вельмі такія правілы, ведаеце, жорсткія, то бок там апаздаў, сядзіш у холе і пішаш паяснительную запіску, чаму ты прыпазніўся на пары. Прагульваць увогуле нельга было. Па-першае, ты аплачваў гэта ўсё, таму што ты прагультайнічаў, і па-другое, трэба было гэта адрабатываць. Вітаю. I line a moment. Окей. Вось, і вітаю. Здрасце. І на той час вывучалася ў маім інстытуце таксама вельмі багата студэнтаў і іншаземных, і беларусаў. То бок, у нас насправдзе было вельмі багата людзей, і гэта аўдыторыя поўная, мы бегалі, пастаянна шукалі сабе месца, дзе можна прысесці, так, пасядзець. Вось, гэта 11 год, але казалі, што на спад пойдзе, таму што там гэтая яма, я не памятаю, як яна называецца, дэмаграфічная яма, таму што ў 90-е вельмі мала дзяцей нарадзілі, і то бок казалі, што трохі будзе спад па студэнтах, і нам будзе лягчэй вывучацца, то бок мы не будзем там чакаць, у 3 змены хадзіць у інстытут. Вось, і Айдэр, вітаю, я вельмі рада бачыць. Артур, таксама Крым, сёння будзем абмяркоўваць крымскія падзеі. Я проста зараз такую тэмку взяла, не вельмі такую,
знакавую для нас. Я сёння глядзела, якія рэформы адбываліся ў сістэме адукацыі Беларусі, побачыла, што нічога ўвогуле не адбывалася насправді. 12 год увялі, потым прыбралі. Мы перайшлі з 5-бальнай сістэмы адукацыі на 10-бальную, то бок я вывучалася ў школе яшчэ па 5-бальнай сістэме, а калі я ўжо ішла ў інстытут, 10-бальная сістэма, і нават у каледж ішла ўжо 10 балаў была сістэма, і мой атэстат, я яго атрымала па 5-бальнай сістэме, яго пераводзілі ў 10-бальную сістэму. Як яны гэта рабілі, я не ведаю, але там усё добра ў мяне было. Крым, так, вітаю. І ў інстытуце, калі я скончыла першую сваю адукацыю, гэта ў 15-м годзе я паступала далей, я ўжо ішла ў магістратуру, і ўжо ў 15-м годзе мы бачылі, што вельмі аўдыторыі багата пустуюць. Мы вывучаліся ў 2 смены, і магістратура зранку пачыналась, такога ўвогуле, вельмі складана было. І калі я ўжо ішла на юрыдычны факультэт, я бачыла, што ў інстытуце гэта, калі не памыляюся, 17-й год, альбо 16-й, мабыць, не памятаю, якім годзе я ішла на юрыдычны факультэт. Сэнс не ў гэтым, вельмі мала студэнтаў было. Я бачыла, што ў мяне прыватны інстытут, і ён жыў за рахунак таго, што сплачваюць студэнты. То бок я вывучалася на платнай аснове, каб не атрабатваць, потым гэта не адпрацоўваць, прабачце, у дзе-небудзь там у Гомельскай обласці. Я дзяржаўную адукацыю ў гэтым пытанні не падтрымала, таму што я вольны чалавек. Я сама вырашыла, што я буду на платнай аснове адукацыю атрымваць, каб потым 2 гады з 2 дзецьмі, неведама дзе, неведама як, мабыць, у нас є сістэма гэтых распределенняў, калі нас студэнтаў пасылаюць бог знае куды. Таму я ад гэтага адмовілась і атрымвала адукацыю, што называецца, самастойна. Вось, і насправді я бачыла, што ўжо ў 17-м годзе у нас такая крыза была ў інстытуце. То бок я калі ішла вывучацца ў 11-м годзе, мы там толкаліся у калідоры, таму што месца вельмі мала было, шмат студэнтаў. Мой інстытут свайго часу мог прымаць 8 000 студэнтаў. Калі я скончвала ўжо юрыдычны факультэт, у маім інстытуце заставалася, калі не памыляюся, каля 1700 студэнтаў. То бок, амаль 4 разы болей за гэтага мы страцілі студэнтаў. Вось. Пра што я кажу, што статыстыка паказвае, што удвое студэнтаў, а на рахунак гэтага закрываюцца інстытуты прыватныя, таму што яны не выжываюць. Нагадаю, Мінскі інавацыйны інстытут, 1600 студэнтаў пайшлі ў іншыя вузы, таму што под гэтай ліпавай пераверкай, якую яны не прайшлі, вырашылі, што студэнты павінны адукацыю атрымваць, але я не ведаю, ці яны на бюджэтнай аснове, альбо на платнай, мне здаецца, на платнай, таму што яны выходзілі з платнага інстытуту. Я так, штосьці мне падказвае, што проста дзяржаўныя кошты скончваюцца, і трэба было вось такі манёвр зрабіць, забраць гэтых 1600 чалавек па розных вузах дзяржаўных. Звычайна, у прыватныя вузы іх ніхто не прымаў, мне здаецца. Я не чытала статыстыку. Падабайка, дзякуй, Вячеслав. Рада бачыць, вітаю. Так, далей доля, вось пра што я і казала, доля прыватнай адукацыі, яна знізілася з 14%, гэта ў 11-м годзе яна была, да 6% у 19-м. То бок 2,5 разы. Хлопцаў і дзяўчын у вузах уже амаль папалам. 10 гадоў назад дзяўчын было ў 1,5 разы болей за хлопцаў. Чаму, не ведаю, такая. І самае галоўнае, што мяне кранула, чаму я падымаю гэтую тэму, калі я вывучалася ў інстытуце, беларуская мова надавалась на ўзроўні ангельскай мовы. То бок гэта быў такі абасоблены курс беларускай мовы. Ён быў складаны, таму што гэта быў эканамічны курс. Для мяне ён складаны, таму што там лічбы такія былі, проста мы ламалі языкі, мы не маглі там 2 мастама, 3 мастама. То бок там, проста мозгі яны заварачваліся, калі мы рахавалі мільёны, мільярды. Гэта быў проста жах, але мы, трохі так азнаёміліся з беларускай мовай, і ў той момант
Я ўпершыню пачула беларускую мову сапраўдную, тому што мне вельмі павязло, пашчасціла. У мяне быў вельмі выкладач клёвы. Просто яму ніжэйшы паклон. Я, на жаль, не памятаю, як яго завуць, тому што мы вельмі кароткі час з ім размаўлялі і былі. Але ну, гэта чалавек, які проста, мне здаецца, зрабіў прывіўку любові да Беларусі і да беларускай мовы. Ён прапанаваў посеціць яго сайт, мы хадзілі, глядзелі. Ён там рабіў вельмі цікавы такі контент на той момант. Гэта, ну, рахуйце, гэта перыяд 11-15 гады, калі я вывучалася, першая моя адукацыя, ну, у вышэйшай установе. А вось, і такім чынам з беларускай мовай я ў інстытуце пазнаёмілася. Гэта быў абасоблены курс, і ні адна з дысцыплін на беларускай мове не выкладалася увогуле. То бок беларускай тэрміналогіі мы не чулі. Эканамічныя дысцыпліны і юрыдычныя, потым я факультэт юрыдычны скончывала, і ў магістратуру, звычайна, мы беларускай мовы не чулі увогуле. То бок, ну, беларускі універсітэт, інстытут, прабачце, і няма амаль беларускай мовы. І статыстыка паказвае, што вышэйшыя установы на беларускай яны буквально паміраюць, таму што ўсяго 0,1% зараз беларусаў маюць магчымасць вывучацца на роднай мове. Супраць 2, якія былі ў 2005 годзе. І тут такая табліца прыведзена, я яе потым скіну ў Telegram, бачылі, як знішвалася беларуская мова, як русіфіцыравалася адукацыя наша. Нарэшце, я калі пісала свае работы, яны напісаны ўсе расійскай мовай, языком, як я зараз кажу, але мне здаецца, трэба іх перакласці, тому што яны ў мяне ёсць, звычайна. Іх трэба перакласці на беларускую мову, каб яны былі і ў іншым варыянце, то бок на маёй роднай мове. Таму што гэта мае даследжанні, я іх не заказвала, я іх не купляла, гэта можна казаць. Я сама іх рабіла, і таму я гэтым вельмі ганаруюся. Яны цікавыя, но я мяркую. Таму трэба іх перакласці. І, ведаеце, мне вельмі цікава заўсёды было пачытаць дысертацыі чысці, таму што там заўсёды прапановы нейкія. Але тое, што ў сетках мы зараз бачым, гэта такой сорам проста. Ну, я студэнтам, хто вывучаецца, раю інтэрнэтам не карыстацца ўвогуле, таму што, ну, там такія пазорныя работы проста, ну, то жах. Не карыстуйцеся вось гэтымі гатовымі работамі, альбо калі вы там заказваеце ў кагосьці, тыя, хто, ну, мне здаецца, тыя, хто робіць гэтыя работы, таксама лазіць па інтэрнэту, таму што, ну, людзі, дзеці, ім хутчэй трэба зрабіць, і ніхто там свае прыватныя думкі не будзе ўкладаць у вашу работу. Таму, ну, сядьце і напішыце самастойна. І ўвогуле я б зрабіла такі абасоблены стрым, які датычыцца тэмы адукацыі, таму што адукацыя, яна ў мяне ў сэрцы, я вельмі люблю нешта пазнаваць, для мяне гэта цікавыя рэчы розныя, і таму я такая, я ідэйна ў гэтым сэнсе. Я за адукацыю. Містык, вітаю. Я правда не бачу. Дзе? Назім, вітаю, сябра. Містик, вітаю. Ти сьогодні такий, древний хлопець. Я на себе образилась трохи. Привітання. Так, мої білоруські сябри і українські сябри, і я глядела статистику каналу, мені вельми приємно було, тому що в мене зараз пропорція 50, амаль 50 на 50, 47% гэта Білорусі, 53% гэта українські мої сябри. Гэта кльово насправді. Але я ў чаце зараз амаль усе українці. Таму я вітаю сваіх беларускіх сяброў. Вось, трохі па адукацыі распавела, і, ну, калі цікава будзе, я б хацела, ну, насправді зрабіць такі агульны стрым пра адукацыю, як я сама вывучалася, таму што гэта вельмі цікавы працэс. Я распавела пра людзей, якія надавалі мне, укладалі ў маю галаву, прабачце, навуку, якая яна для мяне была цікавая, чаму я і зараз насправді мару вельмі паступіць у аспірантуру, тому што ёсць некаторыя прапановы, якія я б хацела ужыць у жыццё, але, ну, на сёння ў Беларусі, на жаль, атрымваць такую складаную фінансава, тому што аспірантура, яна каштуе, ну, вельмі немаленькіх грошаў, і, ну, разумееце, укладаць у пустату я не гатова. Просто мне пакуль дастатня магістратуры, і я пакуль магістр эканамічных навук, але я заўсёды кажу, калі пабачыце гэтую дзяўчынку па тэлевізоры, калі ёй надаюць нейкую прэмію, кажыце, што вы яе ведаеце, і перадавайце прывет. Так,
Далей, хацела звярнуцца да маладога фронту зараз. Я ведаю, што хлопцы мяне пачуюць, пабачаць. У іх бяда здарылася, ну, яшчэ не здарылася, але можа здарыцца. Праваабаронцы, неабыякавыя людзі, СМІ, мы з вамі, свядомыя грамадзяне, непаўналетнага маладафронтаўцы Івана Цуранкова, прабачце, ну, не дрэнны зор. Івана Цуранкова выклікаюць разам з ягонай маці ў гэты чацверг, 13-го, то бок паслязаўтра, у ГУБАЗік. Гэта дзяржаўная, напэўна, установа па ідэалагічных нейкіх апрацоўках мозгу. Я так думаю, таму што ён непаўналетні, яго не могуць прымусіць прыйсці ў раусы і ў іншыя такія установы. Мы мяркуем, што гэта пэўным чынам звязана з удзелам Івана ў снежаньскіх акцыях пратэсту. Папярэдныя актывісты яшчэ ў снежні выклікалі ў раус для складання пратаколу, але справа абышлася толькі прафілактычнай размовай. Будзем трымаць вас у курсе навін. Таму, Іларыён, дзякую за інфармацыю. То бок, што мы бачым, што нашых непаўналетніх, ну, гэта насправдзе ўсё. Андрэй, я вітаю цябе. Вельмі прыемна бачыць. Я ж кажу, беларусы, яны такія таксама 50 на 50. Зараз зробім 50 на 50, 50 украінцы, 50 беларусы. Чапляюць непаўналетніх праз іх бацькоў і могуць і надаць штраф, могуць і паставіць на нейкі ўчот. То бок у нас гэта прафілактычная фігня, яна працуе, і у нас праз аднаго у нас ёсць такая, я не ведаю, гэта датычыцца звычайна сямей, у каго шмат дзяцей, там больш 3, там прыходзяць усялякія разныя цёткі, і яны абмяркоўваюць, ці ў добрых умовах жывуць дзеці, альбо не ў добрых. Але, разумееце, ёсць такія сем'і, і ты не разумееш, чаму цёткі да іх не даходзяць і не пытаюць у іх бацькоў, насправдзе, як дзеці жывуць. То бок, ну, там такія ўмовы, што проста з вакна ідзеш і разумееш, што там бяда ў хаце, але ніхто гэтым не займаецца, насправдзе. Але калі сям'я, ну, маламальскі такая, гэта проста моя прыватная тэма, я багата часу ёй аддала, і я ведаю, што яны прыходзяць і такія, ну, типа, 2 комнаты, 4 дзяцей, а ўмовы, ну, не адпавядаюць. Ну, так прабачце, ну, дадайце яшчэ 2 комнаты паверх гэтага, ну, нема ж пытанняў. Палепшыце ўмовы мнагадзетных сем'яў, нема пытанняў. Менск, Влад, вітаю, дзякуй. Іракес, вітаю, дзякуй. У мяне такі бонус, таму што я магу казаць вітаю, і ўсе зразумеюць, беларусы падумаюць, што я звяртаюсь да іх на беларускае, а украінцы падумаюць, што я звяртаюсь да іх украінскай. Клёва. Вітанка такая агульная для нас, для ўсіх, прабачце. Жыве беларуса ва ўкраіне. Вось, пра маладафронтцаў, пра малады фронт наш, прабачце, уже вечар, я трохі блытаю педалі. Распавела. З Беларусі паступіла навіна вельмі дрэнная. Зараз я вам зачытаю яе. Зачытаю. Хто ёсць у нашай суполкі беларускай, той ведае, хто каго няма, на жаль. Сёння звярнуліся, у нас ёсць такая суполка, яна называецца СОС Беларусь, то бок яна такая вельмі хуткая, усе навіны, якія датычацца, ну, моментальнага такога рэагавання, яны заўсёды туды скідваюць яе, і мы рэагуем, насправдзе, вельмі так, мне здаецца, скора. Я зараз буду мовай арыгіналу чытаць, таму што пакуль я, ну, буду перакладаць, мабыць, я сэнс згублю, і будзе не тое, што я хацела б данесці да вас. Звярнуліся сёння да нас, альбо знайшлі. Навіна, яна з'явілася, мабыць, ну, гадзін 5 таму назад, мы пра яе не ведалі, хаця прайшло ўжо 2 месяцы. І мы нічога не ведалі. Ніхто з беларусаў, ніхто не размясціў гэту інфармацыю, то бок інфармацыі не дадавалася, а дазналіся мы пра яе, таму што чалавек звярнуўся ў беларускі Чырвоны Хрэст. Друзья, прочитайте, кому не безразлична судьба других людей. В Логойском ИВС, в милиции сидит дедушка старенький, и все бы ничего, да судьба непростая. Приехал он из Украины работать. Работал на пилораме в Заречье.
Сразу вроде бы ничего, платили, потом перестали. Так вот, он отдал паспорт на оформление работодателю, но и с концами. Паспорт пропал, директор поменялся, а новый директор обещаниями кормил. Он проработал год за еду, все обещали рассчитать, договорился, что к Новому году рассчитаются, да не рассчитали. Кто-то позвонил в милицию, сказал, что без паспорта, получается, нелегал, сдал его анонимно, ну и за ним приехали, забрали, как можно сказать, что мать родила. Без паспорта его, конечно, не отпустят. И сидит он уже 2 месяца, помочь ему некому, и родственникам никак не сообщить. И депортация с нашими законами неизвестно когда. Год может прождать, а у него даже носков нет. Давайте поможем, чем сможем. Если есть среди нас неравнодушные, отнесите кто что может в дежурную часть милиции Логойска. Скажите, что в камеру номер 4. Пигареву Геннадию Викторовичу. Кто печенье, пачку, кто конфет, кто сигарет, носки, трусы. Даже свитер, какой ненужный, отнесите. У него почти ничего нет. И родственникам он сообщить не может. Номера телефонов родственников не помнит, а дома у него внучата ждут. Жалко деда, может, кто поможет, иначе до депортации не дотянуть. Админу спасибо. І зараз я б хотіла показати, мабуть, не відео. Побачите, ні? Я зараз спробую это письмо показать. Гэта ён уже звяртаецца ў Чырвоны Хрэст. Я, Пигарев ТВ, в данный момент нахожусь в следственном изоляторе временного содержания ГУВД города Логойск в связи с тем, что у меня никого нет в Беларуси из близких мне людей. Прошу вас выделить мне гуманитарную помощь в виде вещей, нижнего белья, предметов личной гигиены и, возможно, продуктов. Заранее благодарен, Пигарев ТВ. Геннадий Викторович, если не ошибаюсь, сейчас прочитала. И яно датавана 11 числом, коли бачите. Я драна бачить. То бок гэта сёння прилетела навіна. 2 месяцы ён сядзіць у нашым ІВС. Я просто чаму звяртаюся до беларусаў зараз. До Логойска з Менску ехаць насправді гадзіну. Але я не ведаю, як там ІВС працуе. Я завтра буду сама званіць, як можна гэтыя сумкі перадаць яму, тому што трэба сабраць нам продукты. І мне казалі, што ў яго ўзрост 172 сантиметры і 42-43 у яго абутак. Мы яшчэ будзем потым па суполках гэтую інфармацыю перакідваць. Я завтра хотела бы поехать у ИВС, але я зранку позвоню, тому что мне треба забрать завтра паспорт за посольство, тому что я роблю визу, и у меня завтра с 4 до 5 треба забирать паспорт. І таким чином я выехаць у Логойск змагу не раней, як за 6 гадзін вечара. Я глядзела, у Логойск кожны час ідуць аўтобусы, едзе ён гадзіну, таму, насправді, такой большой вялікай праблемы з'ездзіць да яго, аддаць нейкія рэчы, дапамагчы, і тут трэба таксама зараз звяртацца да праваабаронцаў нашых, таму што чалавек без пашпарту, ён дзейсна павінен быць дэпартаваны, але, разумееце, тут такая сітуацыя, мы ўсе памятаем гісторыю па прапалу грыба, і каб гэта просто не сталася, я вельмі нешта хвалююсь, каб яго просто дэпартавалі ва Ўкраіну, а не ў іншыя месцы. Таму яго Молчан, прывітанне. Егор Молчан, еще раз ты мне напишешь в такой час, я не знаю, я тебе знайду и пробую, напевно. Я жартую, конечно, але ты меня вчора разбудил. Такие вот у нас новины. То бок мы абмяркоўваем так, і Егор учора уначы мне скінуў інфармацыю, я яе ведала, але мне яе яшчэ наверх закінуў, каб я яе не забыла, дзякую. Не, нічога, Егор, нормально. Такія навіны трэба распаўсюджваць, я жартую. Насправді, ты ж сам разумееш, што мы 24/7 і 365. У мяне пачатак першай ночы, я толькі дабралася до ноутбука, і мне яшчэ трэба запісаць 2 ролікі сёння, таму гэта нормально, мы працуем. Хто, як не мы? Мы ж грамадзяне Беларусі. Таму Логойск, мне сёння скидывалі інфармацыю. Я прошу зараз, я ведаю, Артём Игумен ёсць у чаце, я его бачила,
Артем, ты у нас ёсць у суполцы, і Василь Сокач ёсць у суполцы. Калі ласка, звярніцеся да гутаркі СОС Беларусь, там ёсць адрас. Лагойскі РАУ знаходзіцца па вуліцы Камсамольская, 13. Я завтра буду званіць туды, і я завтра зраблю стрим такі невялічкі па гэтай тэме канкрэтна, як мы можам дапамагчы, колькі мы можам сабраць, што мы можам сабраць, як мы гэта будзем ўсё збіраць, дзе мы будзем збіраць, таму што ў суботу, мне здаецца, мы ўжо павязем. Я просто не ведаю, калі ўвечары прымуць пасылку, ну, не пасылку, а гэту перадачу, я поеду ў Лагойск, адвезу. Я позвоню, і калі ў 6 гадзіне, тому 7 я буду ў Лагойску, і калі яны прымуць ад мяне ў такі час, ну, будзе клёва. Калі не, ну, на жаль, я працую сама, і я змагу толькі ў суботу выехаць, і там у гэтыя часы неяк упісацца. То бок, ну, будзем размаўляць, і яшчэ трэба ў Чырвоны Хрэст пазваніць, потому што, мне здаецца, яны дапамогуць адразу, то бок яны, ну, працуюць звычайна ў онлайн-рэжыме, і калі ён да іх звярнуўся афіцыяльна, і гэтае пісьмо мы пабачылі, звычайна яны таксама павінны былі пабачыць. Таму, ну, памер адзення, Алена, мне напісалі, што дзесьці ён 172 сантыметры, узрост 42-43 нага, і, слухайце, калі гэта ўжо летні чалавек, ён невялічкі будзе. Я не ведаю, мабуть, 46-48. Зараз я пошукаю гэту інфармацыю. Недзе я бачыла, мабуть, яны і дадавалі, што датычыцца усіх гэтых. Зараз я вам скажу. Чакайце, я веду, дзе шукаць. Зараз, Андрей, прабач, калі ласка, я просто, ну, сёння так ганю, шмат падзей адбылося, і трэба ўсё абмеркаваць, і час такі я не хочу вас трымаць. Таму я бегом все роблю. Зараз я тебе скажу. Рост прыкладна 172 сантиметры, вопратка 48, абутак прыкладна 42-43. То бок усё гэта ёсць. Мы зможам. Я упэўнена, што мы, калі паедзе хтосьці ў суботу, тому што, ну, мне здаецца, Чырвоны Хрэст яны падключацца зараз, яны яму штосьці там прывязуць. А да суботы мы, ну, насправдзе, яму і абутак, і я ведаю, у мяне ёсць абутак, у мяне ў сына 42 размер ногі, я гатова яго адну з пар абутку аддаць, таму што ён амаль іх не носіць, то бок, ну, яго некалькі пар абутку, і некаторыя ён проста не выкарыстоўвае ў жыцці звычайным. Таму абутак з мяне зімовы ёсць, за гэта можаце вообще не хвалявацца. Я адвязу, там, ну, амаль новые я купляла, ну, яны, калі цікава будзе, пакажу. Так, вельмі шаноўная спадарыня Алена. Егор, прабач, калі ласка, я не буду сварыцца на цябе. Не, кідайце мне пасыланне, калі я ўчора спала просто ў гэты час. Гэта трошки ўжо не мой час. Андрей, я кажу, абутак у мяне ёсць. З вопраткай складанне, таму што у мяне ў сына, ну, ён зараз 175 сантиметраў. Мабыць, я пашукаю, можа, ну, мабыць, ад яго што-небудзь знайду. Ну, разумееце, мне з дзіцяці зараз у яго такі ўзрост, калі я з яго байку зніму, ён з мяне зніме проста іншае нешта. Таму тут не складанне. У яго яшчэ, калі я магу падмыкнуць абутак, ён не пабачыць. То з вопраткай ён такі ў мяне вельмі модны хлопец, і ён просто за гэтым вельмі слідкуе. Вось. Таму з вопраткай мне складанне будзе. Абутак ёсць. Адразу кажу, абутак за мяне не праблема. Так, Василь Сокач, так, я хотіла б зараз звернутися до своєї української аудиторії. Я буду в ІВС, ўсё, што я змагу распавесці пра яго, я вам абавязкова дам інфармацыю, таму што, ну, я тут палаю, таму што гэта летні чалавек, і я просто боюсь, што ён можа паехаць не туды. Я вельмі за гэта, мы маем прэцэдэнт, мы ведаем, як гэта ўсё робіцца, і я просто, разумееце, я не разумею, чаму 2 месяцы чалавек без пашпарта у ІВС ні за што, ён сидзіць зараз у ізалятары. Я разумею, што, мабыць, там нелегал, але і я так разумею, да таго, хто працу надаваў, таксама да яго ніякіх там пытанняў няма, то бок, ну, дзе пашпарт чалавек? Ён жа ў Беларусь неяк заехаў, ён не звяртаўся ў міліцыю, мне здаецца, нават калі б ён страціў пашпарт. Я сама
рабіла пашпарты, яны былі страчаны, я хадзіла, пісала заяўленні, і гэтыя паспарты іх восстановілі, няма пытанняў. То бок, ну, звярнуцца можна. Гэта не праблема ў Беларусі, калі няма паспарта. Пашпарта, прабачце. Тому я 2 месяцы, ну, прабачце, паспарт робіцца, ну, месяц. То бок ім ніхто не займаецца насправдзе, і трэба ехаць, і я не хачу зараз хайп на гэтым падымаць вельмі моцны, разумееце, мы можам нашкодзіць, тому я просто прашу зараз дапамагчы сабраць яму сабойку, сабраць, ну, прадукты гэтыя, ну, вы ж разумееце, там яму багатае там печыва, гарбата, калі папрасілі тютюнавыя гэтыя вырабы, мы там нешта купім, ужо нешта знойдзем, а вось, і адвезем. Дырэктара такой, я не ведаю, Андрэй, разумееш, я зараз вам зачытала ўсю інфармацыю, якая ў мяне ёсць. На жаль, я пакуль не ведаю нічога, таму што яна прылецела сёння, і мы вельмі так, ну, аператыўна адрэагавалі на яе, таму што яна такая вельмі гарыць зараз. Тым больш, яны ведалі, каму трэба скідваць, разумееце? Яны ж знаюць, што, мае сябры знаюць, што я падгараю, калі ўсё, што пытанне, якое ідзе пад грыфам Украіна, а тым болей, што на тэрыторыі Беларусі чалавек, я не ведаю, як ён тут з'явіўся, калі ён працаваць прыехаў, ну, добра, трэба проста вызначыць, адкуль ён, дзе яго сям'я, увогуле даведацца, як ён сюды трапіў. Вось. І такое здарыцца можа, але я рада, што, ну, я рада, насправдзе, што ён зараз на тэрыторыі Беларусі, і мы пра яго ведаем, то мы яго не пакінем, але я ўпэўнена, што калі інфармацыя прыйшла, зараз і праваабаронцы нашы займуцца, таму што, не гледзячы на... Тоже абсурднасць нашай адукацыі. У мяне юрыдычны дыплом ёсць, я юрыст, але я не таго ўзроўню юрыст, каб займацца справамі грамадзянскімі. Я магу толькі кансультацыі даваць, што я раблю абсалютна бескаштоўна, заўсёды. Таму, калі трэба камусьці дапамагчы, не закідвайце мяне. І з разводамі я не дапамагаю, все, што датычыцца там кватэр альбо такога. Але калі трэба такая кансультацыя мелкая, асабліва тое, што датычыцца прадпрыемства, калі вы не ведаеце, як трэба запаўняць формы, звяртайцеся, я заўсёды дапамагу, няма пытанняў. Я ў гэтым... Владимир Богданович піша, што сидзею з ним. Артур, я... Зараз, я не в ВК, я не могу туды зайти, мяне там няма, таму хто можа прайсці па ссылке, калі ласка, зрабіце скрыны, дадайце ў Соцбеларусь. Я не бачу Артём, напэўна, ўжо пішоў, ну ладно. Я потым спрабую зайти ў контакт, просто я там мяне няма, я яго пакінула ўжо вельмі даўно, і вітаю, Валентин, дуже прыемна бачыць, жыві вечна. Дзякуй, Артур, дзякуй вялікі. Артёма няма, таму ты ў мяне сёння так дапамагаеш вельмі. Як і Василь Сокач. Василь, я дадам інфармацыю украінцам на нашых ресурсах у Telegram. Я спрабую даведацца, але, разумееце, ён у ІВС мяне як не таго юрыста, не з тым узроўнем, каб мяне пускалі у ІВС. І нешта ўжо задумала, што, мабыць, трэба зрабіць себе документы і хадзіць, таму што, ведаеце, гэта так непрыемна. Ты адукаваны чалавек, у цябе ёсць права абараняць права, а ты не можаш яго абараняць, таму што цябе трэба нейкія коркі яшчэ дапаўнительна получыць. Яшчэ пра коркі, гэта, калі будзе час, распавяду з прыводу бухгалтара, што адбылося з гэтага году, зрабілі то капец. Сюды яшчэ хтосьці едзе працаваць, я, наадварот, кіюсь з'язджаць, збіраюся працаваць. Андрэй, ну, слухай, ну, ты ж тут жывеш, ты ж ведаеш карцінку беларусаў. Спытай у украінцаў, якія з намі не размаўляюць, якія з намі увогуле, ну, ніяк. Спытай у іх, што яны мяркуюць пра Беларусь. Ну, ты ж ўсё гэта ведаеш. Слухай, тут такія пытанні задаеш. Мы ўсе збіраемся цікаць, працаваць у іншыя краіны, разумееш? Таму што я тут бачу, ну, сэнса працаваць, ну, амаль няма. Так, вітаю, Валентин. Так, я распавела сёння трошкі пра адукацыю Беларусі. У нас скарацілася удвое колькасць студэнтаў, і горш за ўсё. Я веду мой інстытут. У мяне сяброка, яна хацела мой інстытут паступаць, ну, яна паглядзела, што я такая актыўная.
Мабыць, я яе там трохі скаламуціла, што яна ў мой інстытут выбрала і захацела паступаць. І яна пайшла падаваць дакументы, і дакументы не прынялі, таму што з гэтага года мой інстытут, ён прымае выключна абітурыентаў з-за мяжы. То бок у нас закрылі факультэты, якія вывучалі беларусаў. Мой інстытут прыватны, ён зараз не вывучае беларусаў, ён бярэ выключна. Трэба разумець, што працэнт іншаземных студэнтаў, ён вельмі маленькі. Яны, звычайна іншаземцы, яны ідуць у дзяржаўныя установы, каб у іх быў дзяржаўны атэстат і дыплом. Але, я калі хацела ехаць вывучацца ў іншую краіну, я побачила, што мой дыплом ні адзін, ні другі, ні трэці, ні чацвёрты, яны не працуюць увогуле. Мае дыпломы, я просто, мне здаецца, в адзін момент іх возьму, выкіну ў смятнік, і все, яны там застануцца і грануе лесам. Галоўнае, што мне інстытут дадаў, гэта, я заўсёды кажу, інстытут гэта такая установа, якая не павінна дадаць усю інфармацыю, яна просто выкарыстоўвае свае мажлівасці і яна накіроўвае. Калі у цябе добра, як у мяне былі просто незвычайныя выкладачы, я іх вельмі паважаю, вялікі дзякуй, шчыры дзякуй вам за тое, што вы прыдзялялі столькі часу і мне, потому што я, напэўна, была самая шумная у сваёй групе, я пастаянна шумела, я і зараз шумлю, але ў інстытуце я была вельмі неспакойная, я ўсіх даставала пытаннямі. Так, зараз паговорым яшчэ пра тое, што прапануе народная грамада. Мы заўсёды ідзём іншым шляхом, не як усе. Але, я звярнуся да прапановы народнай грамады. Я зараз бы хацела трохі абмеркаваць, пакуль нас багата, тому што вы зараз стаміцеся, пойдзеце. Застануцца толькі мае беларусы, якімі буду распавядаць, што мы будзем рабіць у гэтым годзе, то капец. Украіна. Сёння я назвала свой стран душа. Яна не проста стогне, яна сёння плача, у яе крывавыя слёзы, таму што дзве навіны. Гэта адна тое, што канал АТР. Я не прыхільніца гэтага канала, але для мяне гэта канал, ведаеце, ёсць такая градацыя, ён адзін з улюбленых, нягледзячы на тое, што ён на крымска-татарскай мове. Я яго глядзела з задаваленнем. Нават калі я не разумела, што там адбываецца, у іх мала вядучых. Там быў Бабченко свайго часу, ён вёў вельмі клёвы. За пареблікам гэта было проста, мне здаецца, адной з лепшых, што магло зрабіць украінскае тэлебачанне, таму што, так паліць вату, так іх паказваць, можа толькі Аркадзій Бабченко. Але, на жаль, ён зараз у Ізраілі, ён пакінуў АТР. Я памятаю, як супрацоўнікі АТР, яны проста лікавалі, калі дазналіся, што наш Аркаш, ён все ж таки жывы. Я бачыла ў прамым эфіры гэта ўсё, таму, АТР, я вельмі спадзяюся, што з ім все будзе ў парадку. Напэўна, трэба распавесці, што там адбылося, таму што беларусы не ведаюць. Артур скидывае нешта, я не ведаю. Артур, напэўна, не па тэме мне скидывае. Не мне, а ў гутарку, прабачце. Зараз я вам раскажу, што адбылося з АТР. Карацей кажучы, АТР яшчэ ў тым годзе, калі вы ведаеце, што каналы, яны фінансуюцца з боку дзяржавы. На іх кошты прыдзяляюцца, то бок у АТР няма алігарха, які бы спансаваў гэты канал, ён выключна жыў на кошты дзяржавы, ён абсалютна, калі я не памыляюся, выправце мяне, калі ласка, Юра Карпенко, вітаю, сябра. Ён выключна на дзяржаўных грошах, і учора прыляцела навіна, што каналу АТР, чамусьці толькі каналу АТР,
не припинили фінансаванне, а замарозілі рахункі. То бок зараз у бюджэце на 2020 год заблакіравана фінансаванне гэтага каналу. Мы сёння бачылі пустыя і учора пустыя пляцоўкі без вядучых, але я ведаю, што сёння і Айдэр Маждабаеў, я яго слухала, яны выходзілі ў эфір, і трэба разумець, што гэта адзіны канал, які распавядае такія рэаліі Крыму на іх роднай мове, з іх ведучымі. Гэта сэрца і душа, насправдзе, украінскага Крыма. Гэта адзіны быў канал, які заўсёды быў з рукой на пульсе, тое, што датычыцца Крыма, яны заўсёды першыя онлайн выдавалі інфармацыю. І таму я так разумею, што гэта напрамую звязана з той, я не ведаю, гэта не рэформа, што яны зрабілі, яны ж абрубілі зараз каналы. Так, зачищают поле, да, я згодна, Айдэр, зачищают поле для подачи воды в Крым. Яны повязаны паміж собой, я их повязала, тому что сегодня Арахамія замовіў про тое, что ідзе мова гутарка про тое, что у Крым за рахунок Донбасса будзе поступать вода. Калі я правильно прочитала навіну, расійскія войска выходзяць у той момент, калі Украина пачынае даваць воду ў Крым. Таким чынам, вода водой, Украина вызнае, што і де юре, і де факта гэта расійская цяпер тэрыторыя. Калі я зараз читаю «Слуга народа», разумееце, у мяне просто, у мяне все пачынае дзёргацца. Таму што столькі навараціць за такі кароткі тэрмін, я не маю права абмяркоўваць гэтае, але то, што я бачу з боку Беларусі, то, што адбываецца ва Ўкраіне, вельмі пажаю. Таму што выпраўляць усё гэта будзе вельмі складана. Вода в Крым в обмін на виведення військ з Донбасу. Арахамія розповів про можливий компроміс з Росією. Компроміс. Яны вимагають гэта 6 год. Війна у Донбасі почалася за рахунок Крима. Слухайте, які умови? Що у вас в Білорусі? Юрій Карпенко, я зараз повернусь до білоруських новин. Я зараз хотіла білорусам розповісти про українські новини. Голова парламентської фракції «Слуга народу» Давид Арахамія вважає допустимим компроміс подачі води до окупованого Криму в обмін на виведення російських військ з Донбасу. Про це він заявив у ефірі прямого. Білоруси, тут усе зрозуміло. Кидається зараз інформація про те, що йде мова про те, що воду у Крим треба давати, тому що там насправді, коли я не помиляюся, коли я читаю ті ресурси, які треба читати, у Криму дійсно зараз екологічна катастрофа. Там нема води, амаль, її почали виключати, я веду, що і холодну, і гарячу воду, я не на постійній основі. І, мабуть, хто з Криму, яны скажуть так, але не так, альбо не так, тому що та інформація, яка у нас ёсць, якую дадаюць, яна вельмі дрэнная, тому що у Криму воды нема. І Україна, сёння я бачила канал, по якому ідзе вода, і ён один з іх, ён абсолютно высохший, там водой не пахне. Что такое? Пробачте, калі ласка. Вось. І у гэты же момент, калі Арахамія вось такія звароты робяць, ідзе закрыццё аднаго з вядучых крымска-татарскіх каналаў. Каналы, якія напрамую фінансуюцца з дзяржкоштаў, але, мабыць, знойдзецца спонсор для АТР, які і канал не будзе залежаць ад гэтай абсалютна зараз, прабачце, злачыннай улады. Я нічога пакуль добрага ад «Слуги народу», ні ад прэзідэнта украінскага, выпраце мяне, калі ласка, калі я не правая, але я не бачыла.
мне вельмі, ну, праз слёзы. Мне душа, яна сёння проста ў крыві, таму што я бачу, што данаты прымаеш? Не прымаю данаты, калі не забуду, ёсць праект, які я абмяркоўваць буду з групай людзей, з гутаркай людзей. Вельмі клёвы праект, ён вам спадабаецца. Я яго не украла, мяне ніхто не звінаваціць у тым, што я яго выкрала ў кагосьці, але ён вельмі падабаны на тое, што робяць мае сябры украінцы. Мы будзем гэта рабіць для Беларусі. Але у нас, разумееце, заканадаўства рознае, таму трэба гэта юрыдычна ўсё і закона аформіць, і на гэтым тыдні я буду займацца гэтым пытаннем, таму данаты будуць, але не ў кішэні Хелен Мінская. Хелен Мінская зарабляе, і ну, насправдзе мне будзе сорамна прымаць грошы, калі я ведаю, што ёсць людзі, якія ў іх, якім яны трэба болей за мяне. Насправдзе зарабляю сама, і мне дастатня гэтага. Я спадзяюся, што вы астатні месяц бачыце гэтую прыгажосць дзяржаўную на маіх шпалеры гэтыя пазорныя на маіх сценах, але проста я ў кухні, я яшчэ проста фізічна не дабралася, таму што мне комнаты дзяцей былі, яны патрэбней. Я зараз займаюсь хлопцаў пытаннямі, а гэта маё прыватнае, гэта, ведаеце, такі мой куточак, і таму я пацярплю, мне нармальна. Вось, павяртаемся да Крыма. Я спадзяюся, што АТР будзе працаваць. Мы гэтага чакаем. Сёння пакінула каментар, і я звяртаю зараз, мабыць, і да Айдэра Мождабаева. Я вас слухаю пастаянна. Я ваш не прыхільнік, але я з велічэзнай павагай да вас стаўлюсь, і таму падтрымка ад беларусаў Айдэру Мождабаеву я не ведаю. Тое, што ён у сябе трымае, то, як ён гэта распавядае, но, слухайце, гэта проста чалавек з вялікай буквы, насправдзе. Велічэзная павага да Айдэра. Айдэр, давай до нас, не зальем, а зальем вас водою. Так, Валентин. Але, разумееце, я разумею крымчан, якія засталіся ў Крыму, разумееце? Таму што я застаюся ў Беларусі, у мяне ёсць усё для таго, каб... Василь Сокач прымае данаты, так. Василь Сокач, не забывайце пра брацкі працэнт, калі ласка. Я сама ў Беларусі, разумееце, у мяне ёсць усё для таго, каб я магла палепшыць свае ўмовы. Але мяне трымае здесь боль за маю краіну. Я не такі чалавек, які проста збірае рэчы і... Ну, і халера на яго. Я так не магу. І я ніколі не ставілася да сваёй Украіны, што б ніхто не гаварыў, гэта быў ціск страшэнны, асабліва ў 14-15 год. Я ганарылася тым, што я украінка. І я ведала, што прыйдзе час, калі я проста ніхто мне не будзе тыкаць пальцам і казаць: а памятаеш, Алена, ты ж адмаўлялася ад Украіны і казала, што ты не украінка. Ніхто мне сёння, разумееце, гэта як бальзам на душу, мне ніхто сёння гэтага не скажа. Ніколі. Ні адзін чалавек не быў побач са мной, якому бы я такое казала. Мне не сорамна за сябе. І тое ж самае датычыцца Беларусі. Я сэрцам за Беларусю. Я зраблю ўсё для гэтай дзяржавы, для гэтай краіны, каб тут усё было добра. Зараз Мікалай Віктарович, ён размясціў праграму, першы этап, мы яго запускаем. Ну, калі будзе час, зачытаю, калі, мабыць, коротка потым распавядзем, што мы будзем рабіць. Мне здаецца, ён на сёння адзін з лепшых, як прапанова. Таму, ну, трэба працаваць, насправдзе. Вось, таму Крым, трымайцеся. Артур, Айдэр, вы ведаеце, як я да вас стаўлюсь. Не таму, што вы мае сябры, не толькі таму, што вы мае сябры, а таму, што вы, ну, сапраўдныя. Вы сапраўдныя. І я абавязкова, вы ж ведаеце, прыеду ва ўкраінскі Крым. Мы дачакаемся. Я ж дачакалась моманту, калі мне не сорамна казаць, што я украінка. Я ведала, што не будзе такога часу, калі я скажу: вы ведаеце, я ж не побач з імі. Я дачакалася свайго часу. Я абавязкова дачакаюсь часу, калі я прыеду ў Крым. І
буду побач з сваімі сябрамі расцягваць блакітна-жовты прапор. Обов'язково. Це станеться і дуже скоро. Я на це дуже сподіваюся, і ми все зробимо для того, щоб Крим не відчував себе покинутим. Ніколи цього не буде. Як і моя Білорусь. Завсюди серцем у Білорусі, душею з України. Душа сьогодні плаче, на жаль. Тому що про вибори, особливо з тим, можна буде зробити. Нема питання, але розумієте зараз, що відбувається. Я сьогодні слухала Шэрага Кота, і він абсолютно прав у тим, що ніколи беларуская апозиція, яна не була такой сплочена. Розумієте, ідуть різні вже програми. Миколай Вікторович пропонував свою стратегію і тактику. А зараз ідзе один кандидат, яны обирають, у їх там так само багато людей собралось, яны зараз проводять праймеріс, яны будуть їздити, розмовляти з людьми, пропонувати свою тактику, тое, што яны бачаць, гэта один кандидат, але, разумееце, про гэта яшчэ рано казаць. Чаму? Тому што гэта все будзе адбывацца в онлайн бліжэй да выбараў, і зараз нават фаміліі я у партыі Статкевіча, Миколая Вікторовича, і у мяне няма сэнса зараз казаць, а мабыць гэты, разумееце, я чалавек, мне вчора зрабілі комплімент, сказали, ты у парахаботы запісалася, я у парахаботы запісалася яшчэ 6 год таму. Таму мяне абразіць тым, што я парахабот. Мне здаецца, парахабот гэта зараз такое параўнанне з украінцам, які за Украіну, разумееце? Вось чамусьці падзялілі на зеленаботаў, парахаботаў. Я за Украіну. Будзе гэта Петро Алексеевич альбо іншы украінец, які прапануе Украіне шлях, па якому яна пойдзе, еўрапейскі шлях, цывільны шлях, гэта ўжо персанальна не мае сэнсу. Тое ж самае ў Беларусі. Зараз я падтрымваю і буду падтрымваць да астанняй хвіліны Миколая Вікторовича. Мяне з гэтага шляху звесці нельга, таму што я чалавек, ведаеце, я верная сабака. Я зараз, мабыць, сабе медаль на грудь, але я у браке была 7 год, і дагэтуль яшчэ 7 год мы сустрачаліся з маім будучым на той момант мужам. То бок я такая, ведаеце, як прыліпла, і ўсё, мяне не ададраць. Таму я пакуль у гэтай партыі, я вельмі паважаю людзей, з якімі я працую, я вельмі паважаю людзей, з якімі я размаўляю. Гэта гонар, і я ведаю, што там звычайныя людзі, але незвычайныя думкі. Я у суполкі, якая проста мне, здаецца, лепшае, што я магла абраць для сябе на сёння. Таму я буду іх падтрымваць заўсёды. Артур вітае Фархада. Hello, man. Фархад. Фархад Live. Hello, hello. Hello, hello. Все, як мы любім. Гэта сябар мой Фархад. Нарвегія вельмі прыемна. Таксама ёсць у іх праект. Да Фархада заходзьце. Донаты, сем'і, дапамагаем загіблых АТО. Гэта тое, чым мы зараз будзем займацца. Партыя Миколая Вікторовича, у нас была сустрэча, і быў прапанаваны адзін з шляхоў. Мы яго падтрымалі, і таму я падпісваюся пад кожнай зараз лічбай і літарай, якая ў гэтай прапанове, таму што я таксама за гэта. І галоўнае, я зараз скажу гэта публічна, што бы не рабіла апазіцыя, якой бы крок яна не зрабіла ўперад, які бы шлях яна не абрала, і у выглядзе каго б яна не была, ці гэта будзе Алена Толстая, ці гэта будзе Павел Севернец, ці іншыя сапраўдныя апазіцыянеры, якіх я ведаю, я заўсёды іх падтрымаю, не гледзячы на тое, што я з іншай партыі. Мы не будзем паміж сабой рабіць гэтую чорную канкурэнцыю і кагосьці хадзіць паліваць, альбо абражаць, альбо казаць, ой, а гэты зрабіў не так, а гэты падумаў не так. Гэта нужно быць абсалютна кукукнутым на сёння, каб казаць, што у апазіцыі нешта не так. Апазіцыя адзіная. Мы кожны з свайго боку падтрымваем. Што бы ні рабілі. Кожны крок, які вы робіце
для того, каб Беларусь жыла лепей. Да якой партии вы ставіцеся добра, а да якой нет. Гэта на сёння я стаўлюся да партии Народная грамада. Я актывіст Народнай грамады, я раённы кіраўнік Народнай грамады. І, дарэчы, Фрунзенскі раён, так, я адпавядаю за Фрунзенскі раён ад партыі Народная грамада. Таму для мяне гэта маё роднае, і я іх не пакіну. І я не буду, але і я не буду абражаць іншых, таму што яны таксама, як могуць, змагаюцца за нашу краіну. Таму, мабыць, кожнаму скажу, але я ведаю, тут такіх няма. Тыя свядомыя беларусы, умоўна, якія мяне будуць глядзець, калі вы будзеце ставіць нам палкі ў калёса, будзем адпавядаць. Заўтра шэры кот едзе да Круткіна. Я усіх заклікаю напісаць пісьмо. Я спрабую сама знайсці час, таму што, насправді, не паспяваю ўсяго зрабіць. Андрэй Рагу, так, ты таксама мяркуеш. Мы не можам сабе дазволіць зараз адзін аднаго абражаць. Гэта, разумееш, ва ўкраіне, на жаль, гэта зараз атрымваецца. Падзяліліся, і ўсё, і паглядзі. Адны сабе гэта, другія сабе гэта. Яны знайдуць шлях абавязкова. Украінцы, просто трэба разумець, хто такія украінцы. Я іх разумею, я ведаю, што яны, мабыць, і здаюцца такія, ведаеце, несвядомыя. Гэтыя зазелю, гэтыя парахаботы, паміж імі няма там аб'яднання ніякага. Я нагадаю, як і адныя, і другія выходзілі на Майдан. Недавно. І зараз яны выйдуць разам побач плячо а плячо. І калі ў мяне будзе мажлівасць, і, мабыць, я буду ў гэты час ва ўкраіне, я таксама стану побач з імі. І мне будзе ўсё роўна. Гэта парахабот альбо зеленабот, ён спрачаецца за сваю радзіму, за ўкраіну. Гэта галоўнае. Усё астатняе гэта проста суета, мышыная вазня. Таму, беларусы, гуртуемся. Падабаецца Павел Северынец? Далучайцеся. Падабаецца Мікалай Віктаравіч? Далучайцеся. Праз мяне, я як адзін з кіраўнікоў раённых, калі ласка, пішыце, я хацела б стварыць свой тэлеграм-канал, ён будзе такі агульны для ўсіх, вы зможаце там пісаць свае кантактныя даныя, таму што мы зараз збіраем ініцыятыўную групу, якая будзе падтрымваць нас у перыяд перадвыбарчай кампаніі і ў выбарны год. Таму вельмі гэта важліва. І я б хацела зараз звярнуцца ў чат. Сябры, калі мае мадэратары, якія пагодзіліся абараняць нас, штосьці робяць, але вам гэта не вельмі падабаецца, калі ласка, не абражайце іх, не абражайцеся самі, таму што я бачу, што зараз пачалі гасіць. Я сама выпадкова, калі мадэрырую кагосьці, магу таксама памылку дапусціць. Таму, калі ласка, не сварыцеся паміж сабой, мы потым выяснім, што адбылося. Ніколі, я ведаю, хлопцы, якія мяне абараняюць, і Юля, дзяўчынка моя, яны ніколі нікаго не абразяць. Я ім вельмі давяраю, я ім давяраю сваіх сяброў. Таму я проста папярэдзіць хацела бы, таму што была сітуацыя не вельмі такая свядомая, але ўсё было зроблена як трэба. Яны ніколі не памыляюцца, і яны проста, разумееце, яны грошы за гэта не атрымваюць. І то, што яны проста са мной сядзяць і слухаюць то, што я кажу, гэта я ім кажу велічэзны дзякуй. Мае ключыкі, я вас вельмі люблю. Правда, насправді. Вы лепшыя. Дзякую вам шчыра за тое, што вы абараняеце чат і не даеце всякой едоце, якую я бачу зараз у чаце, абражаць сяброў, сябровачак. Абдулла Рудакі, не, яго не трэба. Той маскаль, так. Гэта лепей, чым ты пісаў. Дагэтуль таму, не абражайся, насправдзе. Юра зрабіў усё правільна. Але мы з тобой уже гэта абмеркавалі, Назім. Я цябе таксама вельмі паважаю, і, все будзе добра. Без абраз. Назім, без абраз. Таму што яны ведаюць, проста я іх ведаю прыватна
давно, ну, як давно, месяцы 3-4, але я веду, што нашы хлопцы, яны просто так гасіць не будуць. Ты нікога не правацыраваў. Так, Назім, я звяртаюсь да цябе. Калі ласка, перастань спрачацца. Правілы дзейсна адзіныя для ўсіх. Калі ты мне хочаш нейкую гадасць напісаць, напішы мне ў чаце, у прыватным. Ёсць, зразумей, я цябе ведаю, а яны цябе не ведаюць. Мы з табой ўжо абмяркоўвалі гэтае пытанне. Таму, ну, проста прыглядзіся, што хлопцы прапусцяць, а што не прапусцяць. Ты пабачыш гэта. Я сама так раблю. І ўвогуле, калі я прыйшла я зараз скажу, я першы дзень прыйшла да Васіля Інтэрхунта у чат, і з першага просто вось з нізкага старта мяне заблакіравалі. І я 2 месяцы не магла да яго ў чаце пісаць. Таму ўсё добра, не трэба на гэта абражацца. Ты нікога не правацыраваў, Назім. І вдень, і ўначы, і влітку, і ўзімку. Дзякуй, Артур. Ну, насправді, я вас вельмі паважаю. Вельмі. І ты ведаеш, як я рэагую, калі нешта адбываецца такое, што мне не вельмі падабаецца і не адпавядае маім этычна-маральным крытэрыям. Я вельмі тады такая просто асунутая хожу, капец. Андрэй, я украінцаў лічу нашымі сябрамі. Я бачу на Майдане, на народных грамадзе... Я быў на Майдане. І адчуваў яднанне нашых народаў. Было шмат беларусаў і украінцаў, якія клалі кветкі каля памятнай дошкі загінутых. Так, Андрэй, я тебе болей скажу, разумееш, я беларуска-украінскага паходжання, і ў мяне просто я не падзяляю у сябе прыватна. Для мяне ёсць 2 розныя краіны, але яны раўназначныя паміж сабой. Няма лепшай, няма кращай, яны абсалютна для мяне аднолькавыя. У сэнсе любові да іх. Яны розныя, вельмі розныя. І я, разумееш, я за сабой бачу, я калі размаўляю з украінцамі, я больш украінка. А калі я размаўляю з беларусамі, я ўсё ж такі больш беларуска. І я ў сябе гэта адчуваю, я розная, абсалютна. Мабыць, я не ведаю, вы памічаеце гэта, не памічаеце, але ну, насправді, мне здаецца, я так бегаю. Сёння я украінка, заўтра я беларуска, і мне так клёва, слухайце, гэта вельмі. Так, і што я хацела яшчэ абмеркаваць? Крым абмеркавалі. Мне там нагадвалі адну тэму, я забыла. Нагадайце мне, калі ласка. Юра Карпенко, здаецца, ты хацеў мне штосьці мяне спытаў, а я сказала, што я пазней гэтую тэму абмяркую, калі не забуду, але я забыла, і зараз я паспрабую павярнуцца. Фархат, лишні. Так. Пробачьте, 2 хвилинки, я поспробую знайти повідомлення. Слухайте, у меня чат не летає, я так просто ніколи не бачила, каб він летав. Треба звикнути, тому що донати обміркували, донати, буде проект, я так запущу, я упевнена на 99%, що ми його запустимо. І вам буде кому допомагати. Нагадую, ми зараз допомагаємо Логойськ, город Логойськ, 4-та камера, Геннадій Вікторович, коли не помиляюся. Зараз нагадаю эту інформацію, тому що вона вельми потрібна нам. Маруся Звіробой. До Марусі я ще хотіла звернутися. Зараз, хвилиночку, давайте я нагадаю, кому мы будем помогать, потому что это вельми важливо для нас. І вже будемо трохи згортатися, тому що я веду в Україні зараз уже амаль 12, а у Білорусі увогуле час, і ви со мною тут. Тому дякую вам щиро, що ви. Як білорусам нафти зі знижкою по 120 баксів від Путлера. Слухайте, тут питання не у нафті. Не так сказала, у нафті. У нас вельми зав'язаний НЗП на нафті. Насправді тут сміх сміхом, але третина ВВП, мені здається, і более.
Гэта выключна нафта. У яго няма выбару проста. А пагаджацца на іншыя прапановы, ну, трэба эканамічную кекас, вітаю. Эканамічны стан Беларусі трэба ведаць, каб разумець, чаму ён не можа маневрировать, у яго няма маневру. Ён альбо пагаджаецца, альбо, ну, проста яго няма. Ну, які ў яго выбар? Ну, які? Ну, сысці з арэны, звычайна, канешне, я разумею, але ты ж бачыш, і зубамі, і рагамі, і хвастом трымаецца. Таму я не ведаю, што ён, як ён зараз, усе кажуць, ён юліць. Не, я рахую, убывай і ўсё. І проста, ну, хопіць. Мы стаміліся ад таго, што ён робіць. Так, я не бачу. Хтосьці мне пісаў, я зноў загубіла. Багата інфармацыі проста паступае кожны дзень. Пабачце, калі ласка, зараз я проста... Пігалёв Геннадій Вікторович. Трэба запісаць, я калі зраблю анонс, ну, не анонс, а гэты, аб чым стрым, я дадам яго інфармацыю аб ім абавязкова. Вось, і што сёння яшчэ адбылося? Я б хацела зараз таксама звярнуцца да той, каго я падтрымвала некалькі месяцаў таму і пачынала, напэўна, гэта быў адзін з першых маіх ролікаў. Я Маруся Зверабей, я яе падтрымваю. Маруся баец. Я проста, разумееце, ёсць людзі, якія ад адных вачэй ты іх паважаеш. Ёй можна нічога не казаць. Ты проста глядзіш на гэтую дзяўчыну, прыгожую, разумную, баявую. Яна лагічна паслядоўная. І як зараз з ёй і Федынай адбываецца? Яна сказала тое, што яна сказала. Чаму вы не адпавядаеце? Якія суды? Каго? Ветэрана? Чалавека, які вашы дупы прыкрываў? Сорам і ганьба. Я не звяртаюсь зараз да украінскай улады, таму што гэта проста пустое. Калі людзі не разумеюць, што адбываецца ў краіне, няма сэнсу абгаворваць. Я звяртаюся да украінцаў. Яе не трэба жалець. За яе трэба бароцца. Стаць побач з ёй і бароцца. Каб я была ва ўкраіне, і я зраблю гэта 24 числа, я буду ў Киеве. Я расцягну плакат, дзе будзе напісана «Я Маруся Зверабей». Просто мне будзе не сорамна, таму што такіх людзей яе трэба падтрымваць. Яна, гэта, ну, разумееце, гэта чалавек, калі яна кажа за некалькі чалавек адразу. Яе думкі спрымаюцца велічэзнай колькасцю людзей. Яны пагоджваюцца з ёй. І вось такім чынам, ну, я мяркую, не, так нельга. Трэба стаяць і за яе бароцца. Я разумею, я абмяркоўваю яе за сотні кіламетраў, але я буду на Майдане, і я расцягну гэта. І мне не будзе сорамна за тое, што я раблю, таму што я шчыра падтрымваю гэтага чалавека. Яна баец. Яна таксама з-за мяне баролася, каб я жыла у прыгожай краіне. Не гледзячы на тое, што я ў Беларусі. Рух украінскі і беларускі аб'яднаны таксама завдзякі ёй. Таму згуртаваліся і дапамагаем. Не, трэба штосьці, ну, змагацца так, Містік, абсалютна, 100%. Я вже дописувала, живу у Кривому Розі, живу на вулиці Костуся Каліновського, паралельно вулиці Якуба Колеса, і ми не брати. Валентин, ну я зараз в шоці. Я вчора розмовляла з вельми цікавим чоловіком, не буду казати, аб ким ідзе мова, ён ведаў Михайла Жизневского.
І мы вчора так з ім завіслі на гэтую тэму. Ён мне распавядаў, што на Майдане адбывалася. Я ўчора упершыню, разумееце, вось час праходзіць, і ты некаторыя рэчы ўжо інакш спрымаеш. Я бачыла на фатаграфіях мяшкі вось гэтыя накіданыя, да, калі рабілі барыкады, і у мяне заўсёды было адно пытанне: адкуль яны столькі там камяні, пясок, яшчэ, адкуль яны ўсё гэта бралі? Ну, я разумею, брусчатку там сабралі, ну не ў такой жа ж колькасці, адкуль? І разумееце, я просто вот, ну, як чалавек не свядомы ў гэтым пытанні, там у мяшках снег ляжаў. Я ўчора просто, у мяне вочы былі вось такія. Снег збіралі ў мяшкі і рабілі барыкады. Да слёз просто насправді. Гэта... Я была калі на Майдане і бачыла гэтую брусчатку выбітую. Там наверх падымаешся, каля моста там ёсць такі куточак невялічкі. І там гэтая брусчатка выбітая, і там просто душу рве. Вось на гэтым месцы ты праз сябе прапускаеш Майдан. Вельмі складана. І па інстытуцкай, калі хлопцаў праходзіш. Яны, звычайна, яны не там пахаваны, але яны там сустрэлі свой астатні час. Там вельмі складана. Я зараз буду на Майдане, я буду стрым рабіць, але па інстытуцкай я не ведаю, як я пайду. Мабыць, вельмі проста ціха прайду, таму што, ну, я не стрымаю слёз, я буду плакаць. І я хацела б трохі пабыць з імі і паразмаўляць. Ну, мяне ўжо зрывае, таму я на іншую тэму зараз перайду, таму што ну, Майдан гэта вельмі складана. Для мяне, асабліва зараз, але званіў мой братик і сказаў, што ў яго ўсё добра, ён зараз не ў бліндажы, што мяне вельмі абрадавала, таму што яны ў нейкім памяшканні зараз. Ён мне, конечно же, не сказаў, дзе ён знаходзіцца, але яны ў памяшканні. Я нагадваю, хто там пытанне задае, як мой брат апыніўся на вайне. Я зараз там, просто я пра яго распавядала. Гэта мой двоюродны брат, ён украінец, ён афіцыйны кантрактнік, і ён абараняе афіцыйна зараз Украіну ад Арды. Таму, ну, каб пытанняў не было, а то тут, я так разумею, быў трохі дысананс, думалі, што мой беларускі брат, ён зараз там нелегал. Ні, Олексій, він українець, він народився в Україні, все життя був в Україні зі своїми батьками, і зараз він обороняє мене теж від цієї російської агресії. Тому, Олексій, я тебе дуже сильно люблю, ти знаєш, як сильно. Я тебе дуже чекаю додому. Я знаю, що ти мені не дозволяєш плакати. Тому я потім подумаю про тебе. Тое, што я подумаю. Так, у мяне тут трохи ажогі, тому што на дворі вельмі дрэнна, і у мяне насправді тут вельмі ўсё дрэнна. Я зараз выключу Facebook, і, мабыць, гэта ўсё падсвеціць. Таму не пужайцеся, я не магу гэта ўсё замазаць зараз па-дзявочаму, таму што зранку будзе просто капец. Тут зараз у мяне такія усялякія прымочкі, насправді, каб яно трохі да утра адышло, таму што ну ўсё дрэнна. Але ну, бывае. Ну, што зробіш? Так, я, мабыць, зараз трошкі буду падтармажваць у эфіры. Зараз я пагляджу, што там адбываецца. Мабыць, з тэлефона лепей будзе. Давайте з тэлефона зайду, каб не тармазіў стрым. Звук. Зараз я зачитаю грамады. Грамады, тое, што яна будзе рабіць. Одну хвіліночку. Народная грамада, моя партыя, я ў ёй, але я падтрымваю абсалютна ўсе крокі, якія робіць Миколай Викторович, разумеете, мы его так, ну, Миколая Викторовича мы так не зовем, але, ну, я з павагай да яго павінна ставіцца, разумееце. Ну, ёсць у нас паміж сабой, але, ну, разумееце, гэта не для агульнага такога
Ён Миколай Викторович, ну, як і я, Алена Сергеевна, падабаецца, не падабаецца, але, ну, што маем, то і маем. Алена Сергеевна, і ўсё тут. Так, бачите, я полезла у Facebook, калі у мяне ў Тэлеграме все. Я уже все просто увечары трохі ад'язджае голова, і я... Артур, я прочитала тебе ў Тэлеграм, шчыра дзякуй. Калі не складана, я б хотела звязацца з гэтым чалавекам сама. Альбо праз цябе. Так, і што? Зараз я павярнусь да грамады. Так. Прізвище. Добре. Статкевич Миколай, нема питання. Я просто не дочитала, слухайте, я ж сапраўдны студент, я пачатак читаю, канцоўку дадумваю. Таму, прабачце, мне заўсёды такое, гэта мяне вельмі падстаўляе, тому што я пачатак гляжу, а канцоўку, ладно, я там сама дадую, і ўсё, і капец. Так, зараз я разгарну старонку народнай грамады, каб расказаць, распавесці вам, што будзе адбывацца у бліжэйшы час. Так, давайте трохи з вами. Айдер хай качка копне. А хто з беларусаў не ведае, качка гэта утка. Але у нас таксама качка, таму, мне здаецца, усё будзе добра. Так, мне тут адзін з маіх сяброў распавёў. Глядзіце, зараз я павярнуся да грамады, але я караценечка скажу. Правілаў как таковых у чаце няма, але нельга пісаць абразы адзін да аднаго. Капсам, калі ласка, ну так, невялічкімі, небагата слоў, таму што, ну, я сама капс, калі чытаю, мне вельмі вочы баляць. Яно мяне так нездаровае, а калі капс бачу, яно вельмі мне давіць потом на галаву, мне непрыемна. Модеры мае, яны не абмяркоўваюцца ўвогуле. Калі ласка, мабыць, там не пішыце рэчы, якія могуць абразіць адзін аднаго. Сёння Містік, ён пажартаваў. І ён ведаеце, чым гэта скончылася проста. Я яго вельмі люблю, я яго вельмі паважаю, але ён сёння паступіў непрыгожа. І я яму адпомсціла. Містик, павяртайся до нас, але, ну, болей так не рабі, таму што ёсць рэчы, якія мяне прыватна абражаюць. Можна трохі, але не фантаніць гэтым, разумееце? Я чалавек з пачуццём гумару, але, ну, ёсць мяжа такая. Таму павяртайся, мне без цябе сумна будзе. Ты там дуэлі за мяне будзе влаштоўваць. Больш ж ніхто за мяне бароцца не будзе, так як ты. Таму Назім. Не, паддакваць аўтару не трэба. Наадварот, я за тое, каму мы тут... Ёсць спрэчкі, а ёсць абмеркаванне. Гэта розныя пазіцыі. Вы можаце са мной не пагаджацца. Наадварот, я зараз у сваім стрыме скажу, яшчэ 10 хвілінак і пойдзем, і зачытаю праграму Миколая Статкевича. Я просто, што датычыцца спрэчак, я бываю не права таксама. Я з Рэйні у вячорках паспрачалася, таму што я сказала, што Миколай Викторович прапанаваў, і ён адзіны быў. Але я не даглядзела кусок у 3 хвіліны відэа. І я аказалась не права. Рэйні, я публічна, я была не права. Прасці, калі ласка, таму што я пачала з табой таксама спрачацца. Ты быў прав. Ты быў правы, прабачце. Ты даглядзеў відэа, і ты быў у курсе тым, што дзейсна у гэтым звяртанні звярталіся ўсе. Я памылілася, таму што я глядзела зварот Миколая Статкевича, таму што, ну, ёсць рэчы, якія мы пераглядаем некалькі разоў, каб зразумець, якую, ну, што рабіць зараз, што спрацавала ў той момант і што можа спрацаваць у гэты час.
Тому, Рейні, я приватно у тебе пробачення прошу, тому що я була не права. Вельмі. Я дійсно помилилася, і ти оказався у гэтай ситуації правы. Прабач, сябар, калі ласка, я буду асцярожней у сваіх высновках. Таму не спрачаемся, абмяркоўваем і нікога не абражаем. Можна напісаць там нейкую гадасць, і разумееце, людзі яны ж з рознымі поглядамі, і дзейсна ёсць рэчы, якія я спрымаю нармальна, а кагосьці гэта абразіць. Містик думаў, што я спрыму яго жарт вельмі добра, а сёння ён не пракаціў, і я зрабіла рэч, мабыць, не вельмі добрую, але зрабіла то, што зрабіла. І мне сорамна зраблю яшчэ раз, калі так будзе адбывацца. Васіль Сокаць. Пашукайце ў інтэрнэце, бывает так таго. Давайте звернемся. Все, я все сказала. Давайте 10 хвилинок, потому что, поздний час, не хочу вас тримати, насправді. Програма зараз, яна перакладаецца, яна написана расійскай мовай пакуль, але яна будзе перакладацца і на беларускую мову, таму пакуль я яе зачытаю у расійскім варыянце, але, просто каб час не вытрачаць на пераклад зараз. Я могу беларускай гаварыць, але я боюсь, што я дзесьці памылюсь, і я просто, разумееце, на 180 разгарну сэнс, і гэта ўжо будзе тая памылка, якая, нельга так рабіць. Называется «Стратегия народной громады на президентскую избирательную кампанию. Первый этап». Яна была 6 гадзін таму. Мы яе прапрацоўвалі. Я прыватна не вельмі там засвяцілася, тому што часу вельмі мала. Назім, Містик вам у прываце ўсё размясціць, з-за чаго я абразілась на яго. Вам спадабаецца? Мне не вельмі, таму што ўжо было перебор. Вельмі багата, нельга так рабіць. Я ўсё ж такі дзяўчына і... смейцеся, канешне, смейцеся з мяне. Чым вам ще займацца? Смеяться з мяне. Правильно, смейтесь з мяне. Лепей смейтеся, чым плачьте. Итак, народная громада. Цель и стратегия. Существование правящего режима все больше угрожает независимости Беларуси. Поэтому наша основная цель – освобождение страны ради ее спасения. Предшествующая ей цель – это делегитимизация незаконно исполняющего обязанности президента и организованных им выборах в глазах белорусского народа и международной общественности. То бок мы зараз за выборы, не за кандидата, приватно. Першае наше зобовязание – это добиться выборов. Я про гэта уже неодноразово казала, и это действительно первый пункт стратегии народной громады. Прогноз условий реализации стратегии. Прогноз. Режим будет стремиться провести выборы по сценарию 2015 года. Вот он. Реальных оппонентов диктатора не регистрируют в качестве кандидатов. Власть через свои каналы влияния создает у оппозиционного режима большинства общества абсурдную надежду на голосование за соперников Лукашенко. Затем комиссии по фальсификации выборов оглашают выборы очередной элегантной победы, а фейковые оппоненты диктатора признают свое поражение и сливают площадь. Механизмы достижения целей стратегии. При полном отсутствии надежды на реальный подсчет избирательных бюллетеней, единственный действенный механизм смены ситуации – это массовые, мирные и продолжительные акции протеста. Необходимо максимально использовать для них легальные избирательные формы, чтобы быть продолжительными по времени. Акции должны начинаться одновременно со стартом избирательной кампании. Последовательность реализации первого этапа стратегии. Провести в ближайшее время во всех регионах страны предварительный отбор и подготовку кандидатов протеста из числа активистов, которые обладают необходимым лидерским потенциалом. Обратиться к членам инициативной группы по выдвижению кандидатов в президенты Николая Статкевича с просьбой войти также в инициативные группы кандидатов протеста. После объявления выборов коллективно подать на регистрацию в ЦИК инициативную группу Николая Статкевича. Антиконституционный отказ в регистрации инициативной группы самого опасного и популярного соперника диктатора считать окончательным доказательством намерения режима провести выборы без выбора.
организовать протестные акции во всех крупных городах страны с требованиями остановить сдачу независимости, провести настоящие выборы без участия Лукашенко и с участием Николая Статкевича. Для легализации протестных акций из лучшей и надежной организации зарегистрировать инициативные группы по выдвижению кандидатами в президенты кандидатов протеста. Акции протеста организовывать в юридической форме пикетов по сбору подписей за выдвижение этих кандидатов. Реализация второго этапа стратегии начнется после завершения выдвижения кандидатов в президенты. Николай Викторович Статкевич. І, да рэчы, на сайце Народнай грамады гэта і інтэрнэт-рэсурс, і тэлеграм-канал, паўсюль ёсць, ну, просто грамада, як яна ў лацініцы мае пісацца, ёсць пасыланне, і такім чынам. Зараз я зачытала стратэгію, як мы будзем працаваць, і наступны раз гэта цэлая праграма. Мне не хопіць часу сёння, каб яе поўнасцю разгарнуць. Заўтра стрымаюць, ну, я ўпэўнена амаль у тым, што мяне ніхто не збаламуціць, не скаламуціць, і стрым адбудзецца. Заўтра мы пагаворым пра тое, што робіць Народная грамада, якім чынам мы ідзем, якім шляхом мы ідзем, як мы ў паралелях з апазіцыяй, тому што мы і ёсць апазіцыі ідзем. Я маю на ўвазе іншых кандыдатаў, што яны робяць з свайго боку. Распавяду, каб беларусы разумелі, што адбываецца ў сярэдзіне апазіцыі. Ну і гатуемся, таму што ў нас выбарчы год. Так, гэта вельмі важлівы год. І сёння Народная грамада пачала першы этап сваёй стратэгіі. Мы афіцыйна пра гэта замовілі. Таму я як актывіст, як адзін з ініцыятыўнай групы зараз буду сваю працу накіроўваць больш на гуртаванне сярод сябе аднадумцаў, таму што я адпавядаю таксама в рамках як кіраўнік раённага аддзялення. Не выключны раён. Я магу весці не выключна свой раён, я магу браць з іншых раёнаў людзей, просто мы гуртуем усіх у адну партыйную такую суполку. То бок хтосьці можа ўзяць мой раён і накіраваць да мяне. Таксама я магу браць іншыя раёны і накіроўваць да сваіх кіраўнікоў іншых раёнаў. Таму зараз моя работа, яна будзе павязана именно з гэтым. Ударная такая будзе сіла. Мы ў гэтым напрамку насправдзе ўжо працуем доўгі час, просто мы гэта не рабілі вельмі гучна, каб, разумееце, крыла не падрэзалі, калі гэта не трэба рабіць. Зараз мы ўжо пра гэта замовілі, і я магу свайго боку сказаць, што так, мы запусцілі гэты працэс, мы займаемся абзвонамі, мы займаемся апросамі, і таму будзе ад мяне прыватнае зверненне да людзей, якія хацелі б далучыцца да ініцыятыўнай групы і побач з намі пайсці гэтым шляхам. Альбо, ну, прапануйце нешта новае, мы заўсёды адкрыты і заўсёды слухаем. Зараз ёсць стратэгія, ёсць камандная такая праграма, якую мы выконваем. Мы пагодзіліся з ёй, таму я не ад сябе гарантую, што ад мяне, ой, я гэты пункт выконваць не буду, таму што ён не адпавядае маім рэлігійным поглядам. Я не магу гэтага рабіць, я пад ім падпісалась. Таму вось такім чынам сёння нешта. Я лічу, што я не павінна рабіць тое, што мне дыктуюць, да таго ж ультыматыўна. Прабачце, але гэта не гіблішчат, я не згодна к таму. Не, містык, ты не прав. Я папрасіла цябе, але давай мы гэта з тобой прыватна. Я папрасіла цябе. Ты мяне не пачуў. Таму тут будь мужиком, насправді. Пачуй дзяўчынку. Ты ж разумееш, што бонусы на маім баку. Тебе не важно. Я не диктатор, я тебе не диктовала умовы, я попросила выдалить. Ты не выдалил, тому выдалилась я. Я тебя попередила. Все, это не ультиматум. Не, это ультиматум з моего боку, альбо не ультиматум. Короче кажучи, ти зрозумів. Усё, звертаємося потроху. Крим, тримайтеся.
Павяртайцеся ва ўкраіну, і будзе у вас і вада, і сябры, і абсалютнае каханне з боку ўкраінцаў. Я ў гэтым упэўнена. Мы вельмі вас чакаем дадому. Вельмі. Я з Беларусі. Так, Назім. Я не баба. Украінцы кажуць, што я прыгажусь нацыі, а ты мне бабай назваў. Я зараз на цябе абражусь, паглядзіш. Так, ну, Містик, ну ты ў чаце зараз будзеш паясняць, як ты мяне абразіў. Ну, слухай, ну я б калі хацела распавесці гэтую гісторыю, я б яе распавела. Усё, Крым. Хлопцы мае, дабраніч. Дзякую вам шчыра, што вы зі мною. Ще побачимось обов'язково. Білоруси, виступаємо. Прийшов наш час гуртуватися і об'єдновуватися. Обирайте себе, кого хотите. Ось до кого лежить душа, тому що ми одні. Ми зараз йдемо за одну ідею. Нам треба добитися вибору. Я закликаю вас долучитися до опозиції. В якому б вигляді вона, ну, мені не принципова. У мяне ў галаве Беларусь, моя сінявока. Гэта галоўнае. Як мы будзем выконваць нашы праграмы, гэта ўжо прыватна ад сэрца кожнага павінна ісці. Таму жыве Беларусь, слава Украіне!